спадаррыня кацяры на маці двоіх ссноў одному з іх ужо амаль 20 гадоў другому только два але за 20 гадоў стаўленне кацярыны до да выдаткаў на здароўе не змянілася максімальна вітамііззааваная ежа и абавязкова пры шэпке для ўсёй сям'і я обязательно консультируюйте консультируюсь с имнологм перед правядзением каждой прививки и я выбираю вакцины нанайлучшего качества для Кацярына карыстаецца толькі імпартнымі вакцынамі да вітамінамі, іхх высокі кошт не гарантыя якасці, але ўсё ж падвышае мавернасць таго, што грошы выдаткаваныя не марна. Сёння існуе пааўнае кола людзей, якія сумняваюцца ў неабходнасці прышчэпак, Але для спадарні кацярыны карысць вітамінаў і прышчэпак відавочныя ўжо не першыя дзегоддзі. Тое, што вы прымаеце вітамімі, паніжае рызыку падхапіць інфекцыйнае захворванне, а значыць, вы эканоміце на леках найлепшыя комплексныя вітаміны каштуюць не больш за 100 тысячаў, а тыя, штотанней ад 20 до 50, то поўны комплекс лекаў ад любога інфекцыйнага захворвання будзе каштаваць прынамсі 300 тысяч рублёў. І да 50 тысяч з гэтай сумы ўсё роўна складуць выдаткі на вітаміны, якія давядзецца прымаць пасля хваробы і лекавання антыбіётыкамі. Штогод сярэднестатыстычны беларус выдатковыя на вітаміны менш за долар каля 90 цэнтаў. Паказчык лепш, чым у рассеі ці ў краіне дзе на вітаміны выдатковваюць 83,40 цэнтаў адпаведна. А вось кожны немец на вітаміны што году аддае амаль 10 долларов якасць пра продукту ўплывае не толькі кошт. Напрыклад, кальцы абавязкованы бываць разам з вітамінам д іначай той проста не засвоіцца. З комплексных вітамінаў найлепшыя ты у вытворчасці якіх выкарыстаная тэхналогія мікракапсуляцыі. Абывае, што вам не патрэбны цэлы комплекс вітамінаў, а можна абысціся, напрыклад танным рыбінным тлушчам. Пра гэта варта запытацца ў фармацэўта ломки волосы, э, ну, слоятся или какая-то проблема с ногтями. Это да, это уже акцент идет на какую-то определенную группу витаминов. Вот. Если человек обращается с таким вопросом, что там какой-то дискомфорт в организме слабость, вялость, это уже другой комплекс витаминов. Спадарня Воольга на витаминах не ощаджая, яны подтрымали молодую мать подчас цяжарности, теперь ця допомагаю сыну худчэй расти до прышчэпа коль ставится пазітыўна, але засцярогую бо сама аллергік і у дзяцінстве поцярпела ад вакцины. Таму лишні раз не робить прышчэпак, бо ведая про рызыки. Мы сделали прививку уже в поликлинике в три месяца первую от, от гепатита, хотя ее рекомендуют делать в роддоме на третий день после рождения. Но мы отказались, перестрахавались, я не жалею, потому что я вижу, что ребенок переносит все хорошо. Ча крызісу магчымасць забяспечыць паўнавартусны рацыён з мясам, садавіную, гародніную дык крупамі засталася мала ў каго. Выдаткаваць грошы на прышчэпкі да вітаміны можна і карысна. Але перш, як нешта набыць, парайцеся з доктарам ці фармацэўтам, можа быць, некаторыя захады менавіта вам абсалютна не патрэбныя і вы можаце на іх заканоміць.